Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добрый вечер. Вось бачу, сябры, вы ўжо усе справы свае перарабілі і калыханку глядзець сабраліся. А я, домашнее задание по беларускай мове усё ніяк не дараблю. Усё блытаюся ў гэтых літарах. Одну памылку выправлю, іншую зраблю. Ну навошта придумали столько литр? Ну захочешь, не вылучишь. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привитание Топа. Яночка, салют! Якраз ты мне и допоможешь. Чим тобі треба допомогти? Ой, да я ніяк не могу практикование по белорусской мове зробить. Усё помиляюся да помиляюся. Яночка, а давай ты за мяне ўсё напишешь, а то я до ночи просяджу. Не, Топа, свое задание ты повинен зробить сам. И навошта мне гэта? Каб добра ведаць мову. А гэта мне на что? Каб усе цябе разумелі і ты усіх разумеў. А мяне и так усе добра разумеюць. Ой, и навошта ў нашай мове столькі літар? Як навошта? Яны ўсе неабходныя. Ды і не так их много. Вывучыць не складана. Нават малыя детки справляются. А я вось не справляюся. А наконт разумення? Вось, напрыклад, узяць жабак. У іх же таксама ёсць мова. Ну, ёсць. І яны цудоўна разумеюць адна адну, так? Думаю, так. Ага. А літары ім патрэбны толькі 3. К, В, А. Ква! І ўсё. Ой, Топа, ты что, жабкам позайздросціў? Ой, а як ім не зайздросціць? Уяўляю, якія ў іх простыя хатнія заданні. І захочаш, памылку не зробіш. Піши просто ква-ква-ква. Ну-ну, і думаеш, многія, акрамя жабак, зразумелі б твоё ква-ква? Лічу, усе б зразумелі. Эх, каб я быў чараўніком. І што б ты зрабіў? Я б загадаў, каб усе літары зніклі. І засталіся толькі 3. К, В, А, Ква! І хопіць. Добрый вечер, мои гуделки-гляделки. Привітанне, Надейка-чародейка. Салют, Надеечка. Я пачула, вам моя чароўная дапамога патрэбна. Вельмі, вельмі патрэбна, Надеечка. Я готовая дапамагчы. Што рабіць трэба? Надейка, не слухай Топу. Ён чарговае глупство придумал. А ты не зайздросць, Яночка. Я придумал выдатную рэч. І што за яна? Хочу, каб ад мяне паляцелі усе літары. Ой, Топа, як паляцелі? Куды паляцелі? Да куды заўгодна. Іх так много, я ніяк не могу усе запомнить. І бясконца памылкі раблю. А, вось яно што. Не хочу больше покутывать над домашними заданиями. Нехай со мной застанутся только литеры К, В, А. Ква! А без остатних я легко обойдуся. Ой, Топа, ты упэўнены? Абсолютно. Надейка, допоможи мне. Ну, добра, калі ты так просіш. 1, 2, 3, 4, 5 пачынаюць чараваць. Цуды адбываюцца, літары а топы на волю адпраўляюцца. Ой, Надейка, что ты нарабіла? Як што? Адпусціла літары, як то папрасіў. Думаешь, гэта смешно? Ну вось, цяпер я не разумею, што ты кажаш, Топа. Паспрабуй, калі ласка, крыху павольней гаварыць.
Ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква. Ква-ква-ква-ква-ква. Так, ясней не стало. Ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква. Топочка, не треба так хутка говорить, а то у роті пересохне і піть захочеться. Ква-ква-ква-ква-ква-ква. Ква-ква. А може ти піть уже захотів? Так я зараз хотенько водичку принесу. Так, зрозуміла, піть ти не хочеш. Ква-ква. Топа, а що ти хочеш? Ква-ква-ква-ква. О, геніально! Топа, а ти напиши, що хочеш. Я прочитаю і все зрозумію. Дай я прочитаю, що у тебе отрималося. Так, ой, Топа. А, Топа! У шитку одно кваканье. Ква-ква. Вядома, усьо, як то попросив. З ім засталіся тільки 3 літери, тому і написати, окромя ква-ква-ква, нічого не отримається. Надієчка, допоможи. Вирятуй Топу. Верни йому літери. Ой, він каже, що буде старанно хатні завдання виконувати і мову вивчати. І до кожної літери ставиться з повагою. Ква-ква-ква-ква-ква. Яночка, здається, ти стала розуміти мову жабок? Ні, просто я добре ведаю нашого Топу. Він завсюди так. Спочатку зробить немовідомо що, а потім шкодує. Ой, ква-ква-ква. Топа, вертать тобі літери? Ну, добре. 1, 2, 3, 4, 5 починають шаровать. Цуди відбиваються, літери до Топи назад вертаються. Топа, скажи что-нибудь. Ква. 1, 2, 3. Ой, Надеечка, дякуй, больше не квакаю. Літери до мене вернулися. Это некий цуд. На самой справе, Топа, цуд – гэта наша мова, якая дапамагае разумець адзін аднаго. До гэтага я ўжо сваім розумам дайшоў. А зараз, прабачце, не трэба хатняе заданне дарабіць. Ого, який Топа адказны стаў. Добра, калі урок пайшоў на карысць. Займайся, Топачка, займайся. А мы пакуль паглядзім мультфільм. Все, задание зрабіў, без памылачак. Будете проверять? Мы табе верым, Топачка. А зараз, гудзелкі-глядзелкі мае, час класціся спаць. Так что хотенько мыем тварыкі, чыстим зубки и бяжим цікавыя сны глядзець. Дабраныч, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Ква-ква. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько
стражи. Баю-бай, баю-бай, вачаня.